Вітаю вас на сваім канале. Доўга ж я абяцаў, што выйдзе выжыванне і нарэшце вось яно. Калі я пачынаў ім займацца, то і не ведаў, што гэта будзе так доўга і цяжка. А справа ў тым, што я вырашыў працягнуць будаваць сваю вёску, таму сёння мы пабудуем цэнтр усяго нашага горада. Дык вось, пабудавалі мы вось гэты кавалачак. Вось гэта. Сёння мы будзем працягваць рабіць усё як тут. Як і заўсёды, што па-першае нам патрэбна зрабіць? Ну, канешне, пайти паесці, куды ж мы без гэтага? А па-першае, нам патрэбна разбурыць усе гэтыя мярзотныя старыя хаты, якія будавалі не меней уродлівыя жыхары. Дык вось, мы падрыхтавалі трошкі гэтую зямлю, гэтую тэрыторыю. Так мне падабаецца, ну, значна больш. Але тут нічога няма пакуль што, но зараз мы будзем гэтым займацца. Усё ж такі. Дамоў тут больш няма, вось гэты дом, ну, няхай стаіць, ён мне не перашкаджае. Дамоў няма, а ландшафт усё роўна, зусім непрыгожы. Як тут будаваць, я не ведаю, таму бярэм рыдлёўку і пойдзем капаць. Ну а пакуль я капаю, я нагадваю вам ставіць падабайкі і пісаць каментары, калі вам падабаецца такі контент цалкам на беларускай мове. Да, гэты торт будзе дужа смачны пасля дажджу. Заўсёды прыемна паглядзець на плён сваіх старанняў. Да, ось яно выглядае даволі прыгожа. І ўжо тут магчыма нешта будаваць. Гэты непрыемны абрыў мы таксама зробім прыгожым. Каб ён не выглядаў як куча лай, на гэты абрыў я падрыхтаваў бут і каменне. З імі ён будзе выглядаць значна лепей.
Вось што ў мяне атрымалася. Вось такія муры. Таксама я зрабіў, ну, трошкі зрабіў вось гэтую набережную. Пакуль што яна будзе выглядаць вось так. Вось там потым нешта рабіць будзем. Зараз мяне цікавіць вось гэтая галоўная частка. А зараз мы пабудуем дарогі, бо перад тым, як будаваць хаты, мы павінны падумаць аб тым, як мы будзем сярод гэтых дамоў хадзіць. Дарога будзе не такая, як на востраве рыбакоў. У нас тут багатыя людзі ўсё ж такі. Наша дарога будзе цалкам збута ды каменне. Ну і андызіт там будзе, чаму не? Зараз магчыма пачынаць думаць аб саміх хатах, што будуць тут стаяць. Каб потым было лягчэй будаваць, выкарыстоўваем вялікі блок зямлі. А вось цяпер мы можам пайсці збіраць рэсурсы. Іх патрэбна не вельмі шмат, ну там дуб, елка, каменне. Вось капаю я і думаю, а навошта я капаю каменне тут, калі я магу зрабіць, ну, ферму. Яна ж даволі проста робіцца. Жалезнай нам хопіць. О, я толькі... Чаму я жалезную кірку зрабіў пасля дыяментавай? Ну, толькі я так магу. Это так, да. Ну, яна... Ай! Вось гэта павінна капаць. Трохі буту яшчэ, канешне, патрэбна, але столькі камення ўжо хопіць. Я тут трохі падрыхтаваў рэсурсы і паглядзеў, што зараз 100-й дзень. Як вам такое? Да, мы 100 дзён ужо выжываем тут. Я не магу сказаць, што я зрабіў нешта маштабнае такое, але... Ну, нешта ўсё ж такі я зрабіў. Вось я пагляжу. І дыямент у нас ёсць, і ўсё. Ну што, 100 дзён. Віншую. Ну і нарэшце ідзем будаваць новыя хаты. Будуем падмурак, ён зусім просты, як і заўсёды. Толькі потым будзем будаваць самі хаты. А яшчэ мне надакучыла жыць у нейкім намёце. То я такі непатрэбны вялікі прыгожы маёнтак дзесьці ў горадзе. Вось тут яго і пабудуем, каб усе ведалі, хто тут бацька.
Дамы ўсе падобныя на самой справе, усе з дуба, простыя такія. Я хачу, каб уся вёска была ў адзіным стылі. Вось што атрымалася. Даволі прыгожна, на мой погляд. Але чагосьці не хапае. Таму ўсё ж нам патрэбна дадаць трохі дэталяў. Вось яно, тое, што я так доўга рабіў. Было цяжка, але вынік атрымаўся таксама нядрэнны. Ужо хачу ўбачыць, як мой горад будзе выглядаць у самым канцы. І я ўбачу. І вы ўбачыце. Спадзяюся толькі, што чакаць доўга не прыпадзе.